Першы макет да будучага спектакля Алеся Сарокіна стварыла яшчэ ў 1998 годзе. На малой сцэне Нацыянальна-акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы гледачы ўбачылі сапраўдныя дызайнерскія рашэнні. Працавала спачатку ў тандэме з аднагодкай і прызнаецца, што гэта надало яшчэ большую моц для далейшай працы. Цяпер стварае для горкаўскага тэатра. Гора ад розуму па Грыбаедову ўжо не адзін сезон паказваецца праз сцэнаграму мастачкі. Здесь искался образ. Вот тут бесконечно такой чиновник, на груди которого наряду с орденами и портреты родственников, и родственников даже в виде собачек. Ну, там у автора была цитата такая интересная. Вот этот бесконечный чиновник. И вот здесь главный образ этого спектакля, вот этот мундир, такой вицмундир. А вот фасад красивый, а за фасадом у нас в конце спектакля, кстати, он открывался, этот мундир, и так была разруха. Дзякуючы творам, прадстаўленым на выставе, можна ўбачыць паменшаныя ў 25 разоў сцэны Вялікага тэатра Беларусі і Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі. У макетах некаторыя рэчы не дасягаюць і 4 сантыметраў, многія з іх ствараліся не адзін месяц. Конечно, вдохновение может посетить, озарение, и можно сочинить это все за ночь, воплотить за неделю, но на самом деле это непростой творческий процесс, различные варианты постоянно посещают художника, потому что уже давно прошло то время, когда художник – это только иллюстратор. На сегодняшний момент сценограф – это соавтор, который помогает режиссеру овладеть сценическим пространством. Многія сцэнаграмы і эскізы і сёння знаходзяцца ў рэпертуарах тэатраў, а некаторыя яшчэ чакаюць сваіх прэм'ер. Пабываць за кулісамі тэатральнай дзейнасці і ўбачыць тое, што заўсёды схавана ад вачэй гледача, можна да пачатку ліпеня.